Траса пролягла праз глухі лясны масіў, дзе кожныя 500 метраў новае выпрабаванне на мяжы магчымасцяў. Усяго больш за 20 перашкод на сілу, хуткасць і цягавітасць. Адзін з герояў забегу – атлет Михаил Правалінскі. У спорце ён сапраўдны універсал. У яго скарбонцы дасягненні ў дзесятку дысцыплін – ад бегу да сілавых відаў. Нумар 13 на майцы – не змрочны сімвал, а выклік, які ён прыняў з усмешкай. Чертова дюжина, ну знаете, все, что не убивает, делает сильнее, поэтому будем верить, что такое вот число принесет мне наоборот удачу и поможет. Хочу показать лучший результат, хоть и первый раз, многого не знаю, дистанция незнакомая, но буду стараться, если в призах буду, будет отлично, но хотя бы дойти. Рысіная сцежка аб'яднала аматараў спорту з розных куткоў Беларусі. Сярод удзельнікаў і сямейная пара з Мінска, для якой гэта спосаб праверыць пачуцці на трываласць. Разам яны прайшлі праз балоты, вадзяныя перашкоды і сілавыя этапы, каб упэўніцца. Калі побач надзейны партнёр, любы экстрым ператвараецца ў захапляльную прыгоду. На этих соревнованиях впервые узнали через сайт, на котором мы все время регистрируемся на разного рода такие соревнования. Великолепно. Великолепно всюду просто. Да, вы же видите. Особенно водичка. Очень мокро. Бегаем, всякие приключенческие гонки, ориентирование, велосипеды, трейлы. Все с бегом плавание и силовыми. За гэтай відовішчнасцю маштабная падрыхтоўка. Каб пазбегнуць затораў на перашкодах, арганізатары выкарысталі прынцып гандыкапу, а за бяспекай на кожным этапе сачылі дзесяткі суддзяў і валанцёраў. Аднак галоўны поспех турніру – гэта рэкордная цікавасць да яго удзельнікаў. Учитывая то, что сейчас прекрасная погода и много жителей нашего замечательного города на пляжной зоне находится, поэтому мы ее усилили в этом году для того, чтобы люди посмотрели, что это за мероприятие. Мы, честно говоря, не ожидали на такой ажиотаж, что у нас будет. Мы в том году попробовали, да, были шероховатости, мы их исправили и, видать, хорошо исправили, потому что в этом году в 3 раза больше у нас людей. Пасля 5 гадзін бескампраміснай барацьбы вызначыліся імёны пераможцаў у розных узроставых групах. Сярод жанчын лепш за ўсіх справіліся з выпрабаваннямі Тацяна Пехцерава і Галіна Кіпель. Сярод мужчын Артём Точка і Віталь Ключэня. Для удзельнікаў і балельшчыкаў рысіная сцежка стала не толькі спартыўным выпрабаваннем, але і галоўнай падзеяй святочнага тыдня, якая аб'яднала самых смелых і моцных духам. Крысціна Іванушкіна, Вольга Канавалава, Віталій Сіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».